Галіна, якая абслугоўвае аграсферу, у раёне прадстаўлена 3 таварыствамі: Мазыр Тэхсервіс, Мазыр Аграпрамснаб і Мазыр Хімсервіс. На гэтых прадпрыемствах працуюць каля 280 чалавек. Сёння Мазыр Тэхсервіс шматфункцыянальнае прадпрыемства. Адначасова з асноўнай дзейнасцю рамонтам сельскай тэхнікі вядзецца вытворчасць новага абсталявання. Толькі сёлета ўжо звыш 180 найменняў. Фінансавыя складаючыя ўражваюць. Па выніках 2024 года рэнтабельнасць продажу ў прадпрыемстваў Мазыра склалася на ўзроўні амаль 7%. Прадукцыйнасць працы па выручцы да ўзроўню 2023 ўзрасла на 14%. Па выніках гэтага года арганізацыямі аграсервісаў Мазырскага раёна забяспечаны рост выручкі амаль у 1,5 разы. Кіраўнікі прадпрыемстваў вытворцаў сельскагаспадарчай тэхнікі ў ходзе семінара азнаёміліся і з арганізацыяй работы па матэрыяльна-тэхнічным забеспячэнні, рабоце тэхнічных цэнтраў МТЗ, Гомсельмаш, а яшчэ даведаліся, як ідуць справы з мінеральнымі ўдабрэннямі Мазыр Хімсервісу. Досвед быў карысным. Фінальнай кропкай семінара стала пленарная частка, на якой спецыялісты ацанілі існуючыя аграсервісныя арганізацыі і намецілі шляхі мадэрнізацыі іх работы. Адна з ключавых тэм таксама завяршэнне падрыхтоўкі кормаўборачнай тэхнікі і тэмпы падрыхтоўкі збожжаўборачных камбайнаў да ўборкі ўраджаю збожжавых і зернебабовых культур кампаніі 2025.